з вамі. Дарагія браты і сёстры, падчас гэтай святой імшы молімся пра Божае валадарства для памерлых дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі з 1833 до 68 года, а затым у адроджанай парафіі з 20 года молімся за памерлага ксяндза Міхала Кшывіцкага, ксяндза каноніка Юльяна Дудзінскага, для ўсіх святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі навейшыя часы і зайшлі з гэтага свету, за ксяндза Пятра Пупіна, Люціна Хмелёўца, ксяндза Ярослава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росіка, ксяндза Гжэгожа Каласоўскага, кардынала Казіміра Свёнтка. Перад тым, як злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру, папросім Бога прабачэння за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амінь. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі покой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, зіля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владаро небесный, можовый час всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми молитві нашої, який сядеш праворучиця, змілуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найважчий, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Богу молиться. Амен. Молимся. Всемогутный Боже, учеников в эти радостные дни, мы всем сердцем прославляли воскреслого Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, яку ми тепер ушановуємо, завсёды проявляється во всіх наших учинках і справах. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Пётр уваходзіў, Карнелі выйшаў насустрач і, упаўшы да ног, пакланіўся яму. Пётр падняў яго, кажучы: «Устань, я таксама чалавек». Пётр, адкрыўшы вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе прыемны яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва». Калі Пётр казаў яшчэ гэтыя словы, Дух Святы сышоў на ўсіх, хто слухаў слова. І вернікі з абрэзаных, якія прыйшлі разам з Пятром, здзівіліся, што дар Духа Святога выліўся і на язычнікаў. Бо чулі, як тыя размаўлялі на розных мовах і славілі Бога. Тады сказаў Пётр: «Ці можа хто забараніць хрысціцца тым, хто атрымаў Святога Духа, як і мы?» І загадаў ахрысціць іх у імя Езуса Хрыста. Потым яны прасілі яго застацца на некалькі дзён. Гэта Слова Божае. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Спевайте Пану новую песню, бо Он учинил чуды, и Ему допомогла Его правица, и Его святої плячо. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Показал Пан свое збавление, перед очима народов объявил свою справедливость, исполнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Убачили все миши земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте и грайте. Перед очима народов объявил Пан збавление свое. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым праявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Сына Свайго, як уміласціўленне за грахі нашыя. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мене, той заховує слово моє, каже Бога, і полюбить того Отець мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав своїм учням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моєї, як і я заховав заповіді Отця моєго і застаюся у Ягоной любові. Это я сказал вам, каб моя радость была у вас, и каб радость ваша была полной. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як и я полюбил вас. Ніхто не мае большей любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас. Бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Сідайте, дорогие браты и сестры. Час идет. Уже после Пасхи столько часу прошло на гэтым тыдні 9 числа. Припадае у 6, 40 дзён после Пасхи, калі Христос узышоў до небесной хвалы. До небесной хвалы узышоў. Я заўсёды тлумачыў, што такое ушэсце і у небаўзяцце, да, чым адрозніваецца. Ушэсце гэта значыць Христос сам узышоў боскаю моцаю. А Матка Божа была узята на неба, таксама боскай моцай, узята на неба. То есть Бог у сваёй моцы узяў яе на неба. Не толькі яна не ўзышла, а узята была. А узысці гэта сваёй боскай моцаю. Учыніць. Христос узышоў, узыходзіць на неба сваёй боскай моцы, каб быць праваруч Айца. У гэтым спаўняецца вялікая мудрасць і таямніца Найсвяцейшай Троіцы. Паважаныя, напэўна, мы можам па-рознаму думаць, як гэта, неяк баечна троху, сказачна выходзіць усё тое ці іншае. Неяк проста ўсё ўходзіць, наіўна можа. Паважаныя, мы ведаем, што Бог не праяўляецца ў спосаб складаны да чалавека, не адносіцца да чалавека складана. Вельмі проста Бог адносіцца да чалавека. Дае простыя прыказанні, кажучы, што вось чалавек, не камбініруй, глядзі на Божыя прыказанні, не камбініруй нічога у сваёй галаве, не прыдумоўвай нічога, глядзі ясна на Божыя прыказанні і рабі тое, што я табе кажу. Таксама Святое Пісанне. Мы заўсёды чалавек хоча нешта скамбінаваць, нешта там выдумоўвае, а можа гэта не так было, можа гэта так, а дзесьці там Евангелие скрыта было, а той Ватикан вось сядзіць, усё нешта хаваюць і хаваюць і хаваюць перад людзьмі, понимаете? Я вам толькі одну больш скажу, такую великую таямніцу раскажу вам. Чалавек, які не ходзіць у касцёл, чалавек, які не знае Бога, ён больш думае, што ўсё нешта страшнае, таемнае. Это чалавек, які ходзіць да касцёла, у яго вельмі проста ўсё. А яшчэ як адкрывае для сябе Бога, а яшчэ як пазнае Бога, то чалавеку гэтаму ўсё ясна. Гэтыя людзі, якія не ходзяць да касцёла, якія не веруючыя, яны больш баяцца ўсяго надзвычайнага, сверхнатуральнага, нейкага духоўнага света, чым неверуючы чалавек. Веруючаму ўсё ясна, што дзе адкуль. А неверуючаму яму ж аж мазгі кліняць часамі. Аж кліняць мазгі бывае. Ён гатова ўсё верыць, бо ён не ведае нічога. Вы павінны добра тоже разрозніць неверуючых атэістаў. Атэіст – гэта чалавек, які пазнаў Бога, які ўсё ведае пра Бога, атэіст.
ведае ўсю навуку Божую, але сабе даказаў, што гэта неправільна все равно неправільна. Вот чалавек, які ўсё ведае. А людзі, якія неверуючыя, гэта людзі, якія ўвогуле ні ў што не вераць. Яны не атэісты нават. Яны не атэісты. Гэта в нейкім сэнсе, як я ўжо вам тлумачыў, гультаі, якім лень, як кажуць, пазнаваць штосьці, а нават кніжку прачытаць. А цяпер добра там глядзець можна па тэлефоне, ўсё, нават чытаць не трэба, там тебе раскажуць троху што-небудзь, ды ўсё. На гэтым астаноўліваюцца, якія жывуць вось такім, можам сказаць, прымітыўнай свядомасцю трошачкі. Вось тут клопат наступае вось з гэтымі людзьмі. Чаму з гэтымі людзьмі? Бо яны потом з'яўляюцца найбольшымі экспертамі ва ўсём. І ў касцёльных законах, і ва ўсіх яны выдумляюць і гавораць, што ось трэба, каб так было, трэба, каб так было, трэба вот так. Яны найбольш ведаюць і дзяржаўныя законы, не вучачы законаў, бо яны ведаюць, як бы гэта то разважаюць вельмі часамі добра, але тут вельмі проста заўсёды трэба ва ўсім усё вучыць, усё чытаць, усё пазнаваць. І калі чалавек больш чытае, больш пазнае, больш адкрывае да сябе і спраў Божых, і спраў свецкіх, і усялякіх спраў, чалавеку ўсё адкрываецца ясна. Чалавек распачынае не толькі ўспрымаць навукова ці ўспрымаць вось нейкім чынам такім разумна ўсё, што навокал цябе, але пачынае і духова ўспрымаць тую ці іншую сітуацыю. Гэтаму Христос, калі звяртаецца да сваіх апосталаў, от сёння Христос звяртаецца да вучняў і гаворыць пра любоў, вялікую любоў, якая адбываецца паміж айцом і ім, і што ён вось гэтую любоў абсалютную, чыстую хоча прынесці да кожнага чалавека, хоча падараваць яго прышэсце. І тое, што мы пазнаем, тое, што мы адкрываем Езуса Хрыста, гэта любоў Божая вялікая. Мы ўжо адкрываем, мы адкрываем у сябе любоў Божую. Чым больш я адкрываю для сябе Бога, чым больш пазнаю Бога, пра што? Праз чытанне Пісання, праз малітвы нашыя. Мы пазнаем Пана Бога. Мы больш становімся мудрэйшымі і разумнейшымі таксама, бо і мудрасць, і розум – гэта дар Духа Святога. Дар Духа Святога. Мы, як чаго добра не разумеем, дарагія браты і сёстры, мы молім Духа Святога, каб Дух Святы нас адкрыў, але мы молім і просім у пакоры. Вось тут найважнейшае. У пакоры прасіць гэта ўсё. І калі чалавек вось так звяртаецца да Бога, то гэты чалавек адпаведна становіцца чалавекам вартым Бога, вартым Божай любові. Ён па-другому, адносячыся з асаблівай любоўю да Бога, ён адносіцца з асаблівай павагай, перш за ўсё, а таксама любоўю да другога чалавека. І гэта вельмі важна для нас сёння і ў сённяшнім свеце. Каб гэты свет раз'ясніць, Христос неаднаразова нам гаворыць: вы соль зямлі. Вы соль зямлі, вы не павінны траціць свайго смаку. Паважаныя, чалавек, веруючы чалавек будзе мець смак толькі тады, калі будзе датыкацца вельмі часта Езуса Хрыста. Ісуса Хрыста будзе датыкацца Бога і сваею малітваю датыкацца Бога, і чытаннем Святога Пісання датыкацца Бога, і праз святыя сакраманты. Гэта вялікая ласка Божая, пакінутая нам з любові праз Езуса Хрыста, датыкацца праз сакрамантамі, асабліва праз сакрамант споведзі, праз сакрамант Эўхарыстыі, мы датыкаемся Бога. Мы стараемся быць бліжэй Пана Бога. Вось, мы разумеем Пана Бога. Мы разумеем, мы разрозніваем, што, дзе і куды. Дарагія браты і сёстры, гэта важна для нас. Гэта вельмі важна для нас зразумець. Каб мы узвысіліся ў веры, мы павінны датыкацца Бога. Чым часцей чалавек датыкаецца Бога, тым бліжэй да Бога. Хто спажывае маё цела, хто п'е маю кроў, кажа Христос, мае жыццё вечнае, то есть бліжэй да Пана Бога. Паглядзіце, што кажа Христос. Паглядзіце, якую вялікую таямніцу ён адкрываецца. Датыкайцеся да мяне і будзеце мець жыццё вечнае. Як сумна глядзець на людзей, якія ніколі
не датыкаліся і не могуць датыкнуцца да Бога у найсвяцейшай Эўхарыстыі. Это вельмі сумна глядзець на чалавека. Это чалавек, які не мае жыцця вечнага. Это бяда. І гэты чалавек часамі не усвядомлівае сабе пра гэта, што ён не мае жыцця вечнага. Ён жыве так, як будто Бога няма ў свеце, і будзе пры гэтым гаварыць, што ён нейкім веруючым з'яўляецца. Прадставім сабе чалавека, які ні разу ў жыцці не прыняў камунію, прычасця. Нават цяжка сабе ўявіць. Чалавек, які ніколі не прыняў камунію. Паглядзіце, як людзі часамі адыходзяць ад Бога, баяцца, некаторыя хадзілі, вось і я, будучы благаслаўляючы дамы, сустракаў такіх людзей, асабліва гаварылі, вось мае, хадзілі да касцёла, да пэўнага часу, потом перасталі і да камуніі не ходзяць, і да споведзі не ходзяць, і ўжо дзесяткамі гадамі не хочуць, все равно якіх падмянілі, якіх зачаравалі, якіх штосьці ім зрабілася такое, яны адракліся датыкацца да Бога. Нешта ім перашкодзіла ў жыцці, нехта, можа, не так глянуў на іх. Як, дарагія браты і сёстры, чалавек не можа другому чалавеку перашкодзіць шлях да Бога. Ну, немагчыма. Калі чалавек веруючы ў Бога, то хто б перад ім не быў, які б чалавек не быў, хоць папа рымскі, як я гавару, можа так павесці сябе не так, як трэба, бывае, як чалавек павядзе сябе. Ён не можа мне перашкодзіць, бо ён так сябе павёў. Не перашкодзіць майго спаткання з Езусам Христом. Езус Христус – гэта найвышэй для мяне, найвышэйшая таямніца. Поэтому не павінны мы думаць нешта, што вось раз гэты чалавек такі, то я не буду хадзіць у касцёл, то я не буду верыць у Бога, то я не буду гэты... Значыць, ты ніколі не прыходзіў да касцёла, значыць, ты ніколі не верыў у Бога таго, калі чалавек табе перашкаджае верыць у Бога. Калі чалавек табе перашкаджае прынимаць найсвяцейшы сакрамент чи прыступацца да споведзі. Дарагія браты і сёстры, значыць, няма ў цябе любові Бога, у цябе нейкая была прывязанасць да таго ці да іншага чалавека. У гэтым праблема. Чалавек сёння ёсць, заўтра чалавека няма, але твае адносіны з Богам, гэта твае адносіны з Богам. Не можа ён быць праз гэтага чалавека. Мы адносімся з Богам праз другого чалавека. Нас прасіў і звяртаецца, напрыклад, ксёндз Бараўнёў, які зараз у шпіталі, мы маліліся за яго, я маліўся за яго заўсёды кожны дзень, калі падыходжу да Фабіяна. Я яму напісаў, заўсёды, калі падыходжу да Фабіяна, гавару яму пра цябе, а ён у вышэйшую інстанцыю перадае ўсё. Там вось мы так і з ім, я яму гавару, вось слухай, ойча Фабіяне, ты там дзесьці блізка той вышэйшай інстанцыі. Глянь вокам міласэрнасці, пайдзі папрасі пана Бога у той інстанцыі вышэйшай, глянь вось на гэтага святара ці на таго іншага чалавека, які мяне просіць маліцца. Простыя адносіны з Богам. Вось так, як мы жывём у гэтым, не ускладняем. Простыя адносіны через малітву, через усё, але праз заступніцтва пэўных людзей, тых людзей, якія мы ведаем, што збаўлены, якія мы ведаем, што блізка Божага трону знаходзяцца. Вось тыя людзі душы ў чыстцу церпячыя, мы звяртаемся праз заступніцтва душаў чысцовых, бо наша малітва дапамагае ім выбавіцца з чысцэны, становяцца святымі. Яны збаўленыя, мы звяртаемся да іх, гаворым, звярніцеся, я звяртаюся, будзьце, калі ласка, выпрасім разам са мною і вамі тую вялікую просьбу, вялікую патрэбу, у якой мы звяртаемся тут на зямлі дзеля нашага збаўлення, бо гэта патрэба патрэбная дзеля нашага збаўлення, дарагія браты і сёстры. Мы звяртаемся ў любові да Бога, поэтому арганізоўваемся любіць Бога не праз чалавека, які жыве, бо яшчэ гэты чалавек можа памыліцца ці яшчэ што-небудзь, але мы арганізоўваемся любіць Бога непасрэдна і праз святых, праз іх заступніцтва, праз найсвяцейшую Панну Марыю. Мы маем найпрыгажэйшы абраз, які толькі можам мець, так, цудоўнейшы абраз з цудоўнейшых абразоў.
Гэта найпрыгажэйшае, што не есть, што не бачыў, дарагія браты і сёстры. Няхай дзесьці там Бог гаворыць пра гэта, але гэта нашае найпрыгажэйшае, гэта нашых зямлі. Матка Найсвяцейшая заносіць свае малітвы таксама за нас. Дарагія браты і сёстры, у гэтым праяўляецца наша любоў да Бога. Гэтаму і Христос дамагаецца ад нас гэтага. І калі ласка, клапаціцеся, каб вось гэта было. Будзем клапаціцца, я буду клапаціцца для сябе, і кожны з вас для сябе. Будзем клапаціцца, каб любоў да Бога была ў нас. І ў гэтым атрымаецца нашае збаўленне. Будзеце мець жыццё, датыкайцеся да Бога, асабліва праз Еўхарыстыю. Гэта найпрыгажэйшы акт, найлепшы акт дотыку нашага да Бога, Найсвяцейшая Еўхарыстыя. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца. Да Бога, які выслуховує молитви і спасилає в наше серце Духа Святого Сутяшителя, узнясем покорные просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ажыўлены Духам Хрыста, ён умеў у кожную хвіліну распазнаваць і выконваць волю Бога Айца. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны выконвалі сваю місію ў лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю эмоцый і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Я хочу помолиться и прошу Бога Всемогутного за всех святароў, якія працавалі на працягу гісторыі нашай парафіі тут, у нас, у нашым мястэчку, у Стоўбцах. Хай Пан Бог адарыць іх радасцю жыцця вечнага. За іх працу асаблівым чынам прашу Бога і пра заступніцтва айца Фабіяна, нашага нябеснага заступніка, які распаўсюджваў культ Маткі Божай Ружанцовай, малітвы Ружанцовай у нашай парафіі. У нас сярод нашых жыхароў. Нехай
Ён заступаецца за нас перад Богам. Няхай гэта малітва Ружанцова выпрасіць нас патрэбныя ласкі. Прашу таксама за тых святароў, якія працавалі, якія сёння працуюць таксама дзесьці ў іншых краінах зямнога шара, ў месцах Беларусі ці яшчэ індзе ідзе. Няхай Бог благаслаўляе за ўсіх, таксама святароў, якія пакліканыя з нашай парафіі, і ксяндза Станіслава, і ксяндза Віталія, вось якія працуюць кожны на сваім месцы прызначэнні, хай Пан Бог іх благаслаўляе. Цябе просім. Прашу Божай ласкі, моцы Духа Святого. Незадоўга будзе дзень спаслання Духа Святого, дарагія браты і сёстры. Это вялікае свята, вельмі вялікае свята. Просім Духа Божага, каб сышоў у сваёй моцы на тых людзей, ад якіх залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Я малю Бога Всемагутнага і прашу за ўсіх несправядліва асуджаных людзей. Малюся, няхай Бог дасць ім сілы моц вытрымаць, дасць ім здароўе патрэбнае. Малюся за тых людзей, хто асуджае другога чалавека і ўчынкамі сваімі, і словамі, і друкам, і праз думкі свае. Няхай зразумеюць, што робіць, і звернуцца на дарогу да збаўлення. Цябе просім. І за ўсіх нашых ахвярадаўцаў прашу Божага благаслаўлення, патрэбных ласк. Цябе просім. Всемагутны Боже, Ты няспынна даеш нам доказы сваёй міласэрнасці і любові. Учыні, каб мы нястомна дзякавалі Табе за гэтыя дары і імкнуліся да ўсё большай духоўнай дасканаласці праз Хрыста, Пана нашага. Дайце. Христос Папа, ставший з гробу, алілюя, алілюя, радость дав свою народу, алілюя, алілюя, дав життя без шкодування, алілюя, алілюя, ціля грішних радування, алілюя, алілюя. Гэтый дзень радасць адзіна, алілюя, алілюя, праслаўляй Божага Сына, алілюя, алілюя, Бога ў Тройцы вызнавайма, алілюя, алілюя, честь і хвалу аддавайма, алілюя, алілюя. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Ойче Небесны, няхай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею лаской. Мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Богору серці. Знову себе на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годного і справедливо. За правди годного та і справедлива, слушна і збагавенна.
каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. І Он перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне, а нам вернуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы няспынна, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, асана на вышынях, благословлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, асана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа. Дзейсною моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляєш, і освячаєш, і неспинно збираєш народ свой, каб од усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у вас крос, і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Єсуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прым яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Йозефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего пояднання принесе усяму свету супокой и избавление. Будь ласкавым ацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашим Францішкам,
біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбах этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласці Твоей дошел з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз яко дорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и мы изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас со спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, а мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. От Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, Ти живешь и володаришь на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. А не, я не вартий, аб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені наше тіло. Христе, Сина Бога живого, змилуйся надо мною. Коли будете любить меня, будете заховывать мои заповеди, каже Пан. Я попрошу Отца, и Он даст вам іншого сутешальника, как с вами был навеки. Аллилуйя.
Молимся, всемогутный, вечный Боже, Ты проз мертвых повстання Христа, одрадзіў нас до життя вечного, помнож у нас плен пасхального сакраменту и мацу и хлебом збавление наше сердце. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Калі ласка, дорогие браты и сестры, 9 мая, четвер, урочистость у небаўшэсці Пана нашага Иисуса Христа, святая мша у Стопцах у 9 и будзе у 19:15, 10 так, и у Новым Свержні 18:00. Так сталося, что мне на тыдзень трэба трошечки так, некалькі спраў есть, ад'ехаць з парафіі. На гэтым тыдні будзе святая імша у нас у парафіі, толькі дзе запісана інтэнцыя, гэта панядзелак. Ну і ксёндз, які будзе прыязджаць на буднія дні ксёндз з Ішкалдзі. Вы знаеце, дзе Ішкалдзь, ксёндз Вінцэнт, і ён тут быў раз, і ён так добравольна згадзіўся. Это моя родная парафія. Калі хто будзе, ён гаварыў, калі будзе хто якую інтэнцыю, толькі зрана ён зможа ў 9 гадзін прыехаць, калі хто там хоча, каб некая інтэнцыя была ў другія дні, бо есть запісана ў нас толькі ў панядзелак і ў суботу. Вось па гэтаму будзе панядзелак і субота абавязкова, і 19:00 у суботу таксама будзе абавязкова імша. Але ў наступную суботу у нас у 12 часоў у Горках этот самый фест святого Станислава. Горки, знаете, где там под горку чуть-чуть и горки одразу. Там, где Жатерова. Каля школы Горковской, там была капличка святого Станислава, и там был калісьці традыцыйна фест заўсёды. Мы его аднавілі уже в некалькі гадоў. Не знаем, уже 4 года, напэўна, у нас як мінімум гэты фест праводзіцца там. Мы там намёты, палатку ставім і, кажуць, молімся. Потом нам горкаўцы спяваюць прыгожыя песні на берегу возера романтики. Вот, там частуюць, конечно, нас при оказии. Вот, поэтому запрашаю, да, такую на субботу на 12 гадзін, хто мае ахенці, так, туда приехать, помолиться про заступніцтва святого Станислава, біскупа і мученика. Там капличка была святого Станислава. Вось гэта такі. Так само жатераўцы так стараюцца аднавіць сваю капліцу, вельмі моцна стараюцца. Гэта ідзе так такімі добрымі тэмпамі. Гэта аднаўленне ў прошлым году удалося зрабіць там і потолок, і крышу троху там яна была так трошечки, трэба было падлатаць, але столь зрабілі ў капліцы, там вельмі шмат працы было зроблена, а ў гэтым годзе ўсё остальное, начинаючы ад фундаментаў, да. Вот, поэтому там таксама стараюцца, каб капліца Найсвяцейшага сэрца Езуса, знаете, это тоже важно. У гэты год у нас прысвечаны Найсвяцейшаму сэрцу Езуса якраз. Быў адноўлены, там быў абразік, аднавілі абразік, вось прыгожы такі. Ёсць абраз Маткі Божай Острабрамскай, які мы таксама аднавілі, які таксама гістарычны для нашых земляў гэты абраз, бо ён з Гуменаўшчыну, знаеце, там капліцы былі, паразвальвалі капліцы, і вось гэты абразік адзін папаў у мае рукі, мы яго аднавілі, гэты абразік Маткі Божай Острабрамскай, і так як у Гуменаўшчыне няма капліцы, мы яго гэты абразік павесім у Жатерова там, вось будзе гэты абраз, каб ведалі, што адтуль абраз з Гуменаўшчыны у Жатерова. Ён з Стаўбцоўскага района не выехаў, поэтому як гэты таксама
у Деревной лежал так, в Столбцах попал, понимаете, Столбцовского района, главное, чтобы не выехал за границу. Вот, это самое. Все, что за Столбцовским районом, это за граница, понимаете. Да. Вось, поэтому там ось мы так працуем, стараемся, конечно. Это все так стараются, так само и Новый Свержень, каб, ну там складана вельмі ситуация, и с этим костелом он старый, и там, знаете, постоянно эти разрешения, не разрешения, то будем это, то не разрешаем, то разрешаем. Министерством культуры, ну я молюсь до Фабияна за их, понимаете. Вот, и все добре будет. А там Фабиян же молился в Новом Свержні, в костеле, вы знаете, як был Фабиян, то был костел в Новом Свержні, он, напевно, там молился. Тут сколько тут, вот раз и там помолиться заисти. Совсем близко. У Жатерве то не, Жатерва каплица молодая, вельми. Так. Вот, може молился у Свержні, може молился, где еще тут у нас костел старый вельми, ну там нема старых столбцы, ну деревное, так себе, паштемаль старый. Вот, это вось такие. Поэтому у недельку наступную меня тоже не будет, будет тут зрана ксенс Павел Эйсмонт, такие. Вот у нас у костеле, а вечером будет ксенс Дима, приедет тут вечерком помолиться, так само у костеле. Ось, запрошаю. У Жатерове и у Столбца будет ксенс Дмитрий, а у отца Димши не будем за тыдень, в неделю, просто никто не сможет доехать. А у 11 и у 13 будет ксенс Эйсмонт вот тут молиться. Не той Эйсмонт, який у нас был высокий, там другие есть еще Эйсмонт у нас. Вот, там высокие худы, а там пониже и пошире чуть-чуть. Вот. Так, великодный период, поважанные. Что наблюдается в парафии? Легиону Марии уклон великий, что собираете всех хворых, нехай Пан Бог вам благословляет, даст натхнение. Мы постараемся их наведать, всех хворых. По мере магчымасці я зараз наведваю яшчэ некаторыя вёскі, засталося мне толькі Вішнявец. Вішнявец засталося, у скамарожках пару асобаў не дайшоў, бо ўжо вельмі цёмна было. Учора ў Любкаўшчыне хадзіў до пол 11. Вот, поэтому, але зато всех пройшоў. Вот. Ну, скажу, самое ахвяранное со всех это Любкаўшчына. Вот. Молодцы. Далей, хочу подяковать за працы по добропарадкаванню касцёла. Дзякую пану Івану Лемешу. Ён так нам вельмі стараўся касіць траву. Нехай пан Бог благословляе яго на працягу гэтага тыдня. Что у нас есть? Я тоже дзякую ахвярадаўцам. Пэўны ахвярадаўца, мой сябра даў трошачки грошай на каб закупили материал на алтар нас на дуб, поэтому дякую ему, дал так само певный внес, мы, вы знаете, мы ж малюем образ святого Фабияна, то есть перемалевываем копию точную, что там у церкви висит, и там мастак и малюя, это все мы, поэтому и он так само унесок таки великий зрабил на этот образ, это вот, и так само допомог трошечки тут, там, где працы мы ведем будовляные. Что у нас? Робим проекты на костел, там, где старый костел. Пока так оплачиваем эти все бумажные справы, это много грошей тянет так само, але пока оплачиваем потихонечку. Дякую так само вам за ваше ахвяраванне, хай Бог благословляє. Робиться нечто, далей будем робить, будем далей стараться, каб хвала Божия распаўсюджвалася тут раз у Столбцах особливым чином, бо тут центр Беларуси, понимаете, тут хвала Божия повинна быть. Где-то недалеко от нас это самый высокий пункт, это гора Святая, потом Дзяржынскага ей назвали, Матвером, ничего страшного. Это самое, ну, не одразу, поступово. Там слухают нас во всем свете, понимаете. Я не успею сказать, уже мне звонят, говорят, а вот там не так сказали, а вот там не так сказали. Вы выключите, я говорю, хай слухают, мне нема чего скрывать.
Вот, поэтому такие дела. Дякую. Там есть у ларку у нас «Ойче наш» молитовник, «Аве Мария», «Диалог» есть, «Наша вера» есть, інша католицкая литература набываем. Ну и апошняе. Павіншуйце, калі ласка, наших братоў праваслаўных, але тых, якія ходзяць у церкві, якія да споведзі не ходзяць, нават не віншуйце. Хорошо. Якія да споведзі не ходзяць, нават не віншуйце. То есть ни причастия не принимают, ни до споведи, нема чего им вишаваць. Это люди, якія ідуць прамой наводкай, як і католікі, якія не ходзяць да споведзі, і гэты сам ідуць прамой наводкай у пекла. Их нема валадарства небесного для их. Христос сказал, это не ксёндз придумал. Поэтому вот это вопрос. У нас набоженства маёвые. Ну так вышло, что я тут трошечки вось гэта. Пожалуйста, перед імшою заўсёды будем молиться набоженства маёвые у нашем костёле, а у недельку после імши адразу будет выставление на святейшего сакрамента, спеваная летание у неделю на 11 часов. Спеваная летание до Матки Божией. Вось гэта. Так само Валя у Швершні так само помали летанию. Без выставления, але треба будет там поспевать тоже летанию до Матки Божией. Вот. Потом тут пишет, что будет маёвое набоженство у костёле 18 годин каждый день. Каждый день я вернусь, то будет обовязково каждый день 18 годин. А як не будет імши, тоже каждый день приходите сюда. Ну так, на 18:00. В озеро, у болоте за фигуркой, пожалуйста. Там. У озере, пані Данута, слухає. Те саме, за озером коло фігурки буде, у 20:00 щоденно, за озером. Хто там за озером живе, збирайтеся коло фігурки Матки Божої. Вот. Все. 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 Прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа.